Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати. В Великім пості зустрічаємося в духовних розважаннях над покутами і крижовою смертю Збавителя нашого Ісуса Христа. Справді, це час, в який ми повинні більше уваги звернути на наше духовне життя, освячення душі. І сьогодні хотів би з вами пройти такую духовную пилигримку до юбилейной брамы. Ведь маем юбилейный год. И вы ведаете, что уже маем больше як 3 месяцы, або каля 3 месяцев юбилейного года. И Папская базилика Святого Петра в Ватикане, так гучить правильная назва, и святыни, і дом для всіх католиків світу, Базиліка Святого Петра в Римі. Брама милосердності, юбілейний год. Значення святих дверей можна знайти в словах Єсуса Христа. Справді, справді кажу вам, брама, я брама для овечок. Коли хто войде праз мене, буде збавлений. Читаємо в Евангелии от Святого Яна, 10 раздел. Дорогие люди, проминуло уже амаль 3 месяца юбилейного года. Цікаво ведать, які новини, як проходить этот юбилейный год серед народов и людей, які плоди несе ён народам свету. Чому пилигримы проходят праз юбилейную браму Базилики Святого Петра только в одну сторону, а выходят другими дверима? Буду делиться с вами цікавою інформацією і в наступних наших духовних зустрічах в сув'язі з юбілейним годом. Богу на хвалу і всім нам на духовну користь. Каб душі наші, наших родних святлели, хорошели, ставали Богу милими, а ми багатели в добрі учинки. Всього праз 2 тижні після урочистого відкриття юбілейного года в Ватикані 24 снежня 545 532 особи пилигрими з усього світу войшли в святые двери Папской базилики Святого Петра в Ватикані. Поглядите, 500 000 за 2 тижні, праз один пройом. Это вельми значный початок с так великой колькостью удельников, прокомментовал архибискуп Рена Фізікелла, префект дикастерії по справах евангелізації, якому була доручена організація юбілею. З уліком перших днів варто чекати постоянного повеличення напливу пилигримов, каже цей ієрарх. Відомо, в ці перші 2 тижні були певні тяжкості в керуванні, які з часом треба було оцінити, додав архібіскуп Фізікелла. Однак дикастерія невстомно працює, каб пилигрими отримали гостинний прийом, який відповідає їх чеканням. Во всім світі в ближайші місяці іде підрихтовка до подорожжя в Рим, каже ієрарх, де многие дети, молодь, дорослые, пожилые люди уже увійшли в юбилейную атмосферу, врочистості відкриття Святого Года, яка відбулася во всіх дієцезіях світу 29 снежня 24 года. Чи чуєте, народи всього світу рихтуються в пилигримки в Рим. Каб здійснити пилигримку до святих дверей за великих чергов верників, необходимо загодя записатися на сайті юбілею Юбілеум 25 Ватикан. Заохочує префект Рима.
Каля 1,3 мільйона чалавек прайшлі праз святыя дзверы базылікі святого Петра з пачатку святого года, абвясціў Ватыкан пятніцу 7 лютага. Паглядзіце, гэтая лічба была аб'яўлена, а цяпер палова сакавіка. 500 000, напэўна, дабавілася. Ужо каля 2 мільёнаў маем пілігрымаў з усяго свету. До конца года в Риме чакаюць больш за 35 мільёнаў турыстаў і паломнікаў. Десяткі мільёнаў, якія захочуць прайсці праз адзінёхенькія дзверы, юбілейныя дзверы. Рым кіпіць жыццём. Штодзённа десяткі тысяч пілігрымаў з усяго свету в духовным распалажэнні і малітве праходзяць, перасякаюць святыя дзверы. Сімвал юбілею, які для католікаў з'яўляецца часам асаблівай ласкі і духовнага аднаўлення пад лозунгам «Пілігрыме надзеі», як так благаславіў айцец святы папа Францішак. Уявіце сабе, праз адны бакавыя дзверы базылікі, нават не так шырокія, як цэнтральныя, праходзяць людзі з розных краін свету, рознага колеру скуры, і іх сотні тысяч штомесяц. Цяжка сабе прадставіць, як гэта магчыма прайсці, праціснуцца, і другое, дзе набраць столькі людзей пілігрымаў. Гэта ўжо вялікі Божий знак, знамение. Оказывается, у Бога все магчыма. Господь абуджае добрую волю народаў свету, і яны, мы з вами, адклікаемся, як кветкі на веснавое цёплае сонца. Тут мне прыходзіць на думку слово Езуса Христа про игольное вушка. Марка 10 раздел. Лягчэй верблюду прайсці праз игольное вушка, чым багатому увайсці ў валадарства Божие. Адчуваеце? Игольное вушка и верблюд. Немагчыма. Господи, хто ж можа збавіцца? Говорили апостолы. Езус, зірнуўся на вучняў, сказаў: у людзей гэта немагчыма, але не ў Бога, бо у Бога все магчыма. Божа, дадай нам веры, бо гледзячы на такія знамения, трэба мець каменнае сэрца, каб не аддаць Табе, Божа, хвалу. Да, людзі добрыя. Мільёны людзей, накіраваныя з усяго свету, думаюць, памятаюць, моляцца, глядзяць тэлебачанне на тыя адзінёхенькія дзверы, праціснуцца. Весь свет праз игольное вушка. У Бога магчыма. Паслухайце. Мінулы 24 год быў годам малітвы, каб вернікі ва ўсім свеце падрыхтаваліся на працягу года больш сумленна да гэтага юбілейнага года. Прымалі святыя сакраманты. Хто быў без шлюбу, прымалі шлюб в касцёлах, храмах. Хто не меў канфірмацыі, падрыхтоўваліся да бежмавання, споведь, прымірэнне, паяднанне. Весь год 24, як мы памятаем, падрыхтоўчы быў. Это не просто взяў грошы, купіў білет, паляцеў, прайшоў. Не, вера. Паводле веры вашай, няхай вам гэта станецца. І вось гэтае прымірэнне і дзень год настаў. Менавіта таму папа Францішак пажадаў, каб 24 год стаў годам малітвы. І ён быў годам малітвы. Ён вырашыў надаць святым дзвярам яшчэ больш глыбокі духоўны
і малітоўны сэнс, а не прайсці праз дзверы, паглядзець фрэскі і здзіўляцца. І людзі так ва ўсім свеце добрай волі, хрысціяне, любячыя Бога людзі, рыхтаваліся на працягу года. І цяпер перад пілігрымкай яны ўжо бачаць гэтыя дзверы адпустовыя. А мы? Як мы рыхтуемся да гэтай ласкі Божай праходзіць праз адпустовыя юбілейныя дзверы? Мы, нашы сем'і. Чаму пілігрымы праходзяць праз юбілейную браму базылікі Святого Петра толькі в одну старану, а выходзяць іншымі дзвярыма? Бо на плошчы святого апостола Петра з самай ранняй раніцы стаіць ужо вялізная чарга молячагася люду, натоўп з розных краінаў свету. Канца гэтай чаргі па-за плошчу апостола Петра не бачна. Яны рыхтаваліся да гэтага моманту сустрэчы. Яшчэ дома, в сваіх краінах, в сваіх парафіях, в сваіх вёсках, в сваіх гарадах. Большасць з іх прыступілі да святой споведзі, паядналіся з Богам і бліжнімі і моляцца в інтэнцыях папы Францішка. Божа, прабач, благослови, аб здароўі для папы Францішка і ласкі Божай. Пілігрымы месяцамі рыхтаваліся як духовна, так і фізічна да пілігрымкі. І вось з гэтага моманту падыходу да брамы дзвярэй юбілейнай святыні. Тут невялізны натоўп людзей, якія стаяць в чарзе на футбол ці на які канцэрт зорак, размаўляюць, гаманяць паміж сабою. Тут гучыць шопатам дзесяткаў тысяч людзей малітва, задума, і набліжаюцца, просячы Бога прабачэння. І чым бліжэй да юбілейнай брамы, тым становіцца цішэй, сэрца замірае, калоціцца. Чалавек у мыслях яшчэ раз пераглядае ўсё сваё жыццё і пакорна, схіліўшы галаву, просіць Бога прабачэння за ўсё, што было не так. Дакрануцца бы да гэтых святых дзвярэй, абняць іх, як Магдалена на каленях абдымала ногі Збавіцеля на крыжы. І так, штодзённа ад раніцы да позняга вечара, а тысячная чарга не заканчваецца, і не скончваецца, і не закончыцца аж да заканчэння юбілейнага года ласкі Божай міласэрнасці. Так рэдка бывае, калі бачыш вялізныя многатысячныя тлумы народа і ведаеш, што яны все паспавяданыя. Десяткі тысяч былі ў святой камуніі, людзі з Богам в сэрцы. Вось гэта другі цуд, знак для малаверных і тых, якія сумняваюцца, ісці да Бога ці не. Не слухаюць наставленні веруючых маці, бацькоў, брата ці сестру, не чуюць слова Божага, у касцёлах няма часу. Дык вось, калі такі вялікі натоўп пілігрымаў з плошчы, якія амаль акупіравалі ўваход, а канца калоны не відаць, дык якая надзея прапіхнуцца назад праз гэтыя самыя дзверы, а ніякай. Там ідзе хваля людзей. Пілігрымы, памаліўшыся ў базыліцы, выходзяць іншымі дзвярыма. Пра іх будзем разважаць в наступных сустрэчах духовных, пра ўсе дзверы базылікі. І сімвалічна, што назад не вернешся.
Гэта жыццёвы напамін всім нам, што другі раз не вернемся в гэтае жыццё. Прайшлі мы праз браму нараджэння жыцця в гэтым свеце беспаваротна. Назад не вернешся. Дарога толькі у вечнасць. Што мы чуем в катэхізме пра апошнія рэчы чалавека? Чалавеку адзін раз наканавана жыць на гэтай зямлі, пасля смерць, неба або пекла. Так наставляе, пацвярджае апостол Павел у пасланні да яўрэяў. І як людзям прызначана раз памерці, кажа апостол, а пасля гэтага суд, так і Христос, раз ахвяраваўшы сябе, каб панесці грахі многіх, другі раз не з прычыны граху, а дзеля збавлення з'явіцца тым, хто чакае яго. Вось чаму вучаць нас яшчэ юбілейныя дзверы. Задумайся, чалавек, звароту в жыцці няма. Ідзі з Богам праз жыццё. І нікога не слухай, мол, то Бога нема. І ніколі не будзеш шкадаваць. Бо правдаю весь мир абыдзеш і назад вернешся. Клушнёю назад няма павароту. Христовый касцёл правду прапаведуе і в кожным пакаленні вяртаецца да нас, да наступнага пакалення і навучае, як бачым, в нашым пакаленні, бо правду нясе. А дзе тыя все розныя прапаведнікі, ідэолагі, якія гаварылі няма Бога? Таму вось мы сёння задумываемся, і трэба нам ісці з Богам праз жыццё. Наведвайце Божий храм, каталікі касцёлы, праваслаўныя цэрквы, ваходзім і выходзім з іх з ласкай Божай прабачэння. Апостол Пётр запытаўся Ісуса Христа, а колькі разоў трэба прабачыць? Ісус адказаў, не 7, а 77 разоў. Дзякуйма Богу за яго міласэрнасць, і міласэрнасць захавайце в сваіх сэрцах. Прыміце Божае благословленне, благословленне Бога Всемогутнага, Айца і Сына, і Духа Святога, няхай сыдзе на вас, вашыя сем'і, і на всю Беларусь, і застанецца назаўсёды. Амен.